У нас на Беларусі ёсць адна такая вёсачка, якая атрымала магдебургскае права нашмат раней, чым павятовы горад. І калі гэта права было скасаванае, то яны ім карысталіся яшчэ амаль 1,5 стагоддзя. І вось я вырашыў завітаць у гэтую незвычайную палескую вёсачку, дзе адбываліся ўсе гэтыя гістарычныя перыпетыі. І вось я тут. Мястэчка Моталь, Іванаўскі раён, Брэсцкая вобласць, Рэспубліка Беларусь. Дзень добры, панове! Раней гэтая вёсачка называлася зусім па-іншаму. Не Мотыль, а Прохаў. Ну і вось падчас татарскіх набегаў гэта вёска была спаленая. Дзякуй Богу, што людзі ў лесе пахаваліся і засталіся ўсе на месцы. І ў палон іх не забралі. І вось тады адзін дзедок стары сказаў, што, ведаеце, мусіць гэтая назова Прохаў нешчаслівая. Ну так і вырашылі яны. Адышлі крышачку далей, ну, бліжэй да Ясельды, заснавалі там паселішча і сталі думаць, як жа назваць яго. А якраз было лета, шмат матылькоў лятала. Тут кажуць, о, відаць, гэта нейкі знак Божы. Давайте назовем Мотыль. Ну, взяли, так и назвали. Хотя некоторые рыбаки мотыльские сцвярджаюць, што гэтую вёску назвали не ў гонар таго матылька, што, ну, крыльцамі так бяк-бяк-бяк-бяк, а ў гонар таго матыля, на якога рыбу ловяць. А ёсць яшчэ версія пра ўзнікнення гэтага вось паселішча. Кажуць, што калісьці даўным-даўно вось недзе сюдою ішоў шлях з Галічыны ў Вялікае княства Літоўскае. Ну і адзін нейкі такі спрытны дзядзька, якога звалі, дарэчы, Моталь, пабудаваў карчомку. Невялікую карчомку, вось такую гэтая хатка недзе, заезджы двор, ну, каб было дзе ў карчомцы выпіць гарбаткі і коніка напаіць. Ну і людзі да гэтага месца пачалі неяк так ісці, ну, месца бойкае такое на шляху гэтым. І пачалі сяліцца і пыталіся, куды гэта ты ідзеш? А, іду да Моталя. Ну, і так і назвалі гэтае паселішча Моталь. Легенды, конечно, легендамі, але вось упершыню у літоўскай метрыцы Моталь узгадваецца ў 1422 годзе. І там сказано, што за панам Даркам 14 чалавек з Моталю. Расказваюць, што гэта 14 чалавек былі мотальскімі рыбакамі і лавалі на чоўніках рыбу вось тут недзе ў гэтых мотальскіх азёрцах. А ў 1520 годзе вось гэтыя мясціны належалі пінскаму князю Фёдару Яраслававічу. А калі Фёдар Яраславіч памёр, то гэтыя землі адышлі, ну, скажем так, у казну, сталі каралеўскімі. А на той час каралём Рэчы Паспалітай і вялікім князем Вялікае княства Літоўскае быў Жыгімонт I. Ну, ці, як на яго казалі, яшчэ стары. А ў Жыгімонта Старога была жонка маладая, італьянка Бона Сфорц. І вось расказваюць, што Бона вельмі ж любіла, ну, Жыгімонту указаць, як гэта яму дзяржавай кіраваць трэба. Ну, якія сёння бывае жонкі так улазяць не ў свае справы. І вось аднойчы падышла яна да яго з такім сваім італьянскім норавам і пачала нешта яму так моцна даказваць. Ну, он слухаў, я слухаў, ды думае, от як, што б гэта ты б уже занялася б сваімі нейкімі справамі. І кажа, ведаеш, Бона, што? Вось у Пінску памёр пінскі князь Фёдар, і засталіся ягоныя землі, нашы яны цяпер. Не магла б ты паехаць вось на Пінскае палессе ды агледзець гэтыя землі? І Бона адразу ж дала загад запрагаць коней і адпраўляцца ў вандроўку на палессе. І вось, вандруючы па палессю, яна спынілася недзе вось тут, ля Моталя, каля рэчкі вось гэтай Ясельда. Стала недзе вось тут, якраз на гэтым месцы, дзе стаю я, і пачала любавацца гэтай незямною боскай прыгажосцю. Дарэчы, рэчку Ясельда, вось гэтую, раней называлі не Ясельда, а Асальда. А
рака асаў, што ў перакладзе азначае рака багоў. Ну, а пасля неяк А перайшло ў Я і атрымалася Ясельда. Дык вось стоячы вось тут каралева сказала: «Я хацела б тут бываць часцей». І дала загад будаваць вось тут, у Моталі, на беразе ракі Ясельда, каралеўскі палац. Палац каралеўскі, кажуць, атрымаўся ну проста цуд, вельмі прыгожы. І Бона Сфорц вельмі палюбіла гэтыя мясціны і зрабіла Моталь сваёй рэзідэнцыяй. І калі ў ёй была вольная хвілінка, то яна не ехала куды-небудзь там, ну, напрыклад, даже ў родную Італію, а прыязджала вось сюды, на Ясельду, у мястэчка Моталь. А маталянне, яны вельмі былі давольныя і радыя гэтаму. І нават сваю галоўную плошчу мястэчка назвалі у яе гонар – пляц каралевы Боны. Ну, але вось што да абслугі каралеўскай, то ў палацы выключна працавалі італьянцы, ну, людзі, якія прыехалі разам з ёю. Што да палаца, то палац, на вялікі жаль, не захаваўся, не дайшоў да нашых дзён. А вось тыя людзі, которые служылі ў палацы, вот іхнія нашчадкі жывуць у Моталі і па сённяшні дзень, аб чым сведчаць мотальскія прозвішчы, такія як Кузюр, Палто, Шакалай. Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità. Il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità. Felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa che va. І вось аднойчы каралева Бона, прыехаўшы з Моталя, адразу накіравалася ў каралеўскі пакой да мужа. Прыйшла і кажа: «Стары, а ты ведаеш, што маё любімае мястэчка Мотыль не мае магдебургскага права? Ну от што ты не зробіш для каханай жонкі, а?» І вось так, дзякуючы каханню каралевы і караля, Моталь атрымаў магдебургскае права. І вось уявіце сабе, што былая сталіца пінскага княства, павятовы горад Пінск, атрымаў магдебургскае права пазней за Мотыль аж на 30 гадоў. А матыляне разам з магдебургскім правам атрымалі каралеўскую грамату, па якой усе вось гэтыя землі станавіліся іхняй уласнасцю, самі матыляне каралеўскімі падданымі і ніякаму феадалу не перадаваліся. Але калі кароль паміраў, то вось гэту даравальную грамату павінен быў пацвердзіць наступны кароль. І тады вось у Моталі, тут у вёсцы, сабіралася нарада, выбіралі дэпутатаў, яны ехалі да Варшавы і як бы пацверджвалі свае прывілеі. І вось быў, расказваю, такі выпадак, што матылянам прыйшлося, ну, бараніць сваю незалежнасць. А справа была так. Паехалі ў чарговы раз матыляне ў Варшаву падпісваць, ну, свае прывілеі. Ну, паехаў ад Мотыля, кажуць, нейкі такі, ну, месціч понедзелец па прозвішчу. Ну, прыехаў да караля, кароль усе яму паперы гэта падпісаў, грамату, ён яе забраў і пайшоў цекенька збірацца ўжо да хаты ехаць да Моталя. А якраз тым часам прыйшоў да караля нейкі польскі ваяр. Ды кажа, што ну, як гэта, ваша велікасць, я столькі служыў верай і праўдай Польшчы, і ў мяне няма ніякага мястэчка, хоць бы нейкі маёнтак мне далі. Ну, кароль паглядзеў на яго ды кажа: «Ты ведаеш, толькі што мяне быў з Мотыля чалавек панедылец. Вось калі ты яго дагоніш, адбярэш у яго гэтую грамату, то тады Моталь будзе належыць табе». Ну, а ў караля быў слуга нейкі Паляшук, быў тут з Палесся. Но Паляшукі яны ж адзін аднаму заўсёды дапамогуць. Ну, то і перадаў гэта панядзельцу. І панядзелец нейкімі воўчымі сцежкамі з Варшавы папёр да Моталя. Прыехаў Моталь, прыйшоў да хаты і аддаў гэтую грамату жонцы. Кажа: «На, схавай сабе ў намітку». І тут якраз урываюцца ў дзверы ўжо палякі. «Давай грамату». Кажа: «Нема ніякай граматы, хлопцы, шукаеце». Тыя давай шукаць, па хаце аблазілі всю хату, няма граматы. Тады яны з кулакамі да панядзельца. А панядзелец стаў да кажа: «Хлопцы, вам трэба ще човну 5 перловки з'їсти, да стільки ж гладишок молока випити, а потім тільки з понедільцем дужаться. Здоровий мужик!» Ну, поляки поглядели на гэта понедельца, собралися так з ні з чим до Варшави і поїхали.
Пасля падзелу Рэчы Паспалітай моталь увайшоў у склад расійскай імперіі. І, канешне ж, магдабургскае права было ліквідавана. Але вось мотальцы, пражыўшы увесь час незалежна, яны ніяк не хацелі пагадзіцца з тым, што ім трэба плаціць падаткі, там камусьці падпарадкоўвацца. І нават неаднойчы хадзілі да рускага цара, каб ён пацвердзіў ім іхнія прывілеі. Але, як самі разумееце, панства, усе гэта іхнія паходы былі марныя. Але матыляне, нягледзячы ні на што, адстойвалі сваю вось незалежнасць. Вось быў такі выпадак, кажуць, што нейкі заезджы пан прыехаў сюды, ну і уцёрся ў давер да матылян і пасярод мотыля пачаў будаваць нейкі там свой свіран. Маючы бы такія намеры, каб далей таксама пабудаваць тут вакол нейкія гаспадарчыя пабудовы і так матыль прыбраць да сваіх рук. Ну, матылянне ж людзі такія, ну ўсё гэта скемілі. Вось паехаў ён адсюль, а мясцовыя жыхары ўзялі за ноч, разабралі гэты яго свіран, а якраз перад гэтым быў Вялікдзень. Вось яны з гэтых пален і расклалі велікоднае вогнішча, і больш той пан сюды так ніколі і не прыязджаў. Але, канешне ж, захаваць усе свае землі яны не маглі, таму што ішлі паўстанні, у паўстаннях удзельнічала шляхта, маёнткі адбіраліся, перадаваліся гэтыя маёнткі зусім іншым, чужым людзям, наезджым, а тыя мясцовыя правы не паважалі. І вось аднойчы, кажуць, яны восенню, значыцца, сабралася тут у мотале чалавек 100, пайшлі на былыя свае землі, якія калісьці ім належалі, і сабралі ўвесь там ураджай. І прынеслі сюды ў моталь. Ну, а той упраўляючы, канешне, там мясцовы, сабраў сваіх слуг, прыехаў сюды да іх, кажа, ну што ж, а давайте, што вы, маўляў, робіце такое? Ну, матыляне тых слуг, ну, трошкі так з канёў пасцягвалі, ды, ну, крышачку так пабілі іх, а ўпраўляючаму сказалі, што а коли ты сюды ще раз прийдеш, то назад ти своїм ходом не пойдеш, а понесуть тебе в радюшці. Ось так матылянам прыходзілася бараніць сваю праўду. І наогул матыляне гэта такія своеасаблівыя людзі. Нават напрыканцы 19 стагоддзя пра іх выйшла кніга. Напісала гэтую кнігу Марыя Саковіч Ураджэнка, вось гэтых мясцін. Яна ў гэтай кнізе пісала, што матылянне яны захавалі светлы розум, незалежную волю, смеласць. Гэта высокія людзі моцнага целаскладу і наогул матылянне здоровы і дужы народ. В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то учится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. До рэчы, мотальцы, яны як бы, так як асобны народ, жаніліся толькі паміж сабой, таму што гэта была для хлопцаў вялікая ганьба, калі дзеўку забіралі ў нейкую другую вёску. І наогул дзяўчат тут вельмі такія баявыя. Нават кажуць, што падчас паўночнай вайны з адной такой мотальскай дзяўчыны мястэчка амаль цалкам было спалена. А справа была так. Падчас паўночнай вайны стаяў тут у мотэлі адзін шведскі атрад. І вось адзін афіцэр шведскі быў, ну, як бы на кватэры ў мясцовага войта. А ў войта была вельмі прыгожая дачка. Ну, і яна нешта лепечы поралася там. Ці то сняданак яна рабіла, ці то там свіням есці варыла. Ну, і гэты афіцэр глядзеў на яе, глядзеў, ды падышоў, хацеў бы ушчыпнуць эту дзяўчынку. А яна ўзяла гэты чавун з варам перад печчю, ды на галаву яму і абварыла так гэтага шведа. Ушчаўся бунт, шведы пачалі
пачалі тут так бегаць па вёсцы, людзі ўцякаць, і вось тады за гэтай дзяўчыны і спалілі палову мотыля. У 1863 годзе вось тут у Мотылі пачала з'яўляцца першая незалежная рэвалюцыйная газета на беларускай мове, якая называлася «Мужыцкая праўда». І вось гэтую газету мясцовыя жыхары як бы не пусцілі на самакруткі, а пачалі ўважліва чытаць самі і перадаваць другому. І калі пачалося паўстанне Кастуся Каліноўскага, то яны цалкам яго падтрымалі і збіраліся стварыць свой нават паўстанскі атрад. Але аб гэтым было дакладзена губернатару Мурав'ёву, і той падаслаў сюды сваіх людзей, якія падпалілі мястэчка, і вось у 1863 годзе мястэчка Мотыль амаль цалкам было спалена. І вось царскія ўлады вырашылі так дапамагчы матылянам. Яны выказалі сваё, канешне, спачуванне аб гэтым усім і далі грош на адбудову мястэчка. Але вось матылянне, мясцовыя жыхары, яны хаты свае будавалі за свае ўласныя грошы. А вось за царскія грошы у цэнтры Мотыля, на галоўнай плошчы, яны пабудавалі вось гэтую Преабражэнскую праваслаўную царкву. І вось напрыканцы 19 стагоддзя вось тут у Мотылі ўжо было 654 хаты, цагляная царква, была драўляная каплічка, 3 кузні, 6 млыноў, 16 лавак і 1 сінагога. Таму што з 4000 насельніцтва тут амаль 1000 жылі габрэі. І вось тады да сваіх сваякоў у Мотыль прыехаў малы хлопчык, вось такім піянерскім узросце. А звалі яго Эйзер, каб вучыць у сінагозе Тору. І вось замест таго, каб вучыць у сінагозе Талмуды, ён пачаў заглядацца на дзяўчынак. І тут у Мотылі ён пазнаёміўся з дачкою мясцовага арендатара Міхала Чамярынскага Леяй. І ў хуткім часе яны пажаніліся, а было на той час жаніху 16 гадкоў, а вось нявеста была недзе таксама такога ўзросту. Ёй было тады 14 гадкоў. І ў іх тут у Мотылі нарадзіўся маленькі сынок, якога назвалі яны Хаім. І вось гэты сынок іхні Хаім Вейцман, калі вырас і стаў дарослым, то ён стаў першым прэзідэнтам Ізраіля. Гістарычная даведка. Хаім Вейцман нарадзіўся 27 лістапада у 1874 годзе у мястэчку Мотыль. Палітычны дзяржаўны дзяяч Ізраіля, вучоны хімік, прафесар. Выкладаў у Жэнеўскім, Манчэстарскім універсітэтах. Узначальваў хімічную лабараторыю брытанскага адміралцейства. З 1948 па 1952 год першы прэзідэнт Ізраіля. Заснавальнік першага габрэйскага універсітэта у Іерусаліме. Памёр 30 лістапада 1952 году. У Эйзера і Лелі Вейцманаў было аж 15 дзяцей. Хаім быў 3-м дзіцёнкам. І вось першапачатковую адукацыю ён атрымаў вось тут, у Мотылі. А калі яму споўнілася 11 гадоў, то яго аддалі вучыцца ў Пінскую гімназію. А калі яму споўнілася 20 гадоў, то ён разам з бацькамі пакінулі Беларусь. А вось тут у Мотылі на мясцовых габрэйскіх могілках пахаваныя ягоныя дзяды.
הרים צלול כיין וריח אורנים נישא ברוח הערביים עם כל פעמונים ובתרדמת אילן ואבן שבויה בחלומה. Ну і, звісно, маючи таку свою історію, Моталь має свій чудовний музей. У цьому музеї заховується і мотальський строй, і знакоміті мотальські рушники, і не менш знакоміті мотальські кажухи, у яких колись ходила уся партійна верхушка. А так само тут заховуються і фотоздимки одного місцевого кулібіна, який до війни ще сам змайстрував фотоапарат, і ось дякуючи йому Моталь довоенный заховался на этих здымках. Есть у нас агроном, эх, да косы длинные, а глаза друг бирюза друг, и зовут Галиною, и мы в нее влюблены. Ты да я, да мы с тобой, оба ходим, глаз не сводим с нашей Галей дорогой. По причине таковой разругались между собой. Ты да я, да мы с тобой. Вось гэты, до речі, вятрак уваходзіць у комплекс музея. І я вам скажу, што на Беларусі такіх ветракоў вельмі мала. А справа ў тым, што яго побач з музеем пабудавалі не проста там, нейка такая бутафорія, а гэты вятрак цалкам працуе. І вось скажу вам, што вось хлопцы зараз дакончаць тут рамонт, і заўтра можна несці сюды збожжа, малоць муку і пячы блінцы. Конечно, паважанае панство распавесці у такой маленькой праграме про такое великое мястэчка, як Моталь, просто немагчыма, тому што Моталь гэта асобная нейкая дзяржава. Чаго тут, я вам скажу, толькі не мае. І вось нават па загаду ЮНЕСКО пра Моталь была вона знята мастацкая стужка «Мотальское веселье», дзе запісаны весь абрад весельны, мотальскія песні. За савецкім часам нават выходзілі пласцінкі «Мотальская песня». І вось, дзякуй Богу, гэтая традыцыя мотальскай песні тут захоўваецца. І нават ёсць свой мотальскі этнаграфічны тэатр, які называецца «Мотальскія суседзі». За горами, за долами голуби літають. Ой, не знати, не згадати, як літа минають. Ой, не знати, не згадати, як літа минають. Мотальцы, яны такія вельмі вясёлы і жартаўлівы народ. Але аднойчы над імі пажартавалі. Прыйшоў, кажуць, у Моталь сюды аднойчы табар цыганскі, і стаў тут ля Моталя. А некалькі цыганоў узялі барану і пайшлі ў возера, і давай па возеры цягаць. Малыя пытаюцца, што гэта, хлопцы, робіце? Дык як што? Рыбу ловім. Гэтыя пацанята малыя пабеглі ў Моталь. Хадземце глянем, як цыганы ў возеры рыбу бараною ловяць. Сабраўся, кажуць, увесь Моталь. Глядзяць на гэтых цыганоў, смяюцца ўсе. А тым часам другія цыганы з другога боку абышлі і давай па хатах шарыць. Абабралі ўсіх да ніткі. Дык бывае сёння яшчэ з мотальцаў, калі яны прыйдуць у суседнюю вёску, там ці ў Пінск, кажуць, хлопцы, ці багата ў вас там цыганы бараною рыбы злавілі ў возеры? Дык вось, паною, скажу для тых, хто не ведае, рыбу трэба лавіць заўсёды на вуду. Закінуў вуду ў возера і чакаеш клёву. Так што, панства, добрага вам клёву, і не толькі на рыбалцы. Да пабачэння!